Топа, калі ласка, хадзі адсюль. Ты амаль увесь мёд з'еў. З чаго я цяпер крэм для святочнага торта рабіць буду? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добрый вечер, сябры. Хотя, які ён добрый. О, чулі? Надійка мяне толькі што з кухні выставила. Ой, а я просто хотел дапамагчы. Ой, ну і не змог утрымацца. Некалькі лыжачак мёду з'еў. Ай, увогуле, складана быць топам. Усе мне заўвагі робяць. Усе мной незадаволены. Добрый перадсвяточны вечар усім. Салют. А што гэта ты не ў гуморы? Так нельга, Рмаў. А калі твой настрой гледачам перадасца? Ну вось. І што я казаў? Усе мне робяць заўвагі. Так, ведаеш што, Рысячка? Я пайшоў у свой пакойчык, а ты гуляй тут без мяне. Топа! Да пабачэння. Рмаў, ой, як дрэнна пачаўся перадсвяточны вечар. Сябры, не бярыце з нас прыклад, не сварыцеся, калі ласка. Так, добрый вечер, гудзелкі-глядзелкі мае. Рыся, а дзе Топа? Прывітанне, Надзейка. Толькі што пабег некуды, на мяне пакрыўдзіўся. Рмаў. Гэта я Топу пакрыўдзіла. Ты? Я. О. Але гэта выпадкова адбылося. Я вельмі хвалююся, каб навагодні торт смачным атрымаўся. А Топа прапанаваў мне дапамагчы. І ты яму не дазволіла, Рмаў? Яшчэ горш, Рыся. Топа з'еў некалькі лыжак мёду, а я на яго насварылася і з кухні выставіла. Ой, як непрыгожа атрымалася. А я Топу заўвагу зрабіла, што ён не ў гуморы. Бедны наш Мішка. Рыся, пайду яго адшукаю і прабачэння папрашу. І мятком пачастую. Надзеечка, мне здаецца, Топа моцна пакрыўдзіўся. Магчыма, слухаць цябе не захоча. Ой, і што ты прапануеш, Рыся? Лепш давай я Топу сюды прывяду і пастараюся супакоіць, Рмаў, а потым цябе паклічу. Давай паспрабуем. Дзякуй, Рысечка. Я пабегла. Ой, ну, Рысечка, і не угаворвай мяне. Я больш не хочу быць Топам. Што б не здарылася, на мяне ўсе шышкі валяцца. А на маленькага бусліка, напрыклад, ніхто не сварыцца. Вось бы мне быць як буслік. Зараз, Топачка, твоё жаданне споўніцца. 1, 2, 3, 4, 5. Пачынаю чараваць. Цуды адбываюцца, Топа ў бусліка пераўтвараецца. Буслік, Рмаў, адкуль ты ўзяўся і дзе Топа? Рыся, ты што, з глузду з'ехала, а? Ой, Які я табе буслік? самы сапраўдны, толькі голас Топы. Ды сам паглядзі. Ой, о, крыльцы, белый колер. Ой-ой-ой-ой, я што? Стаў буслікам? Ой! Атрымліваецца так. Напэўна, гэта пераднавагодні цуд.
Якія крыльцы ў мяне слабыя. Ой, а што гэта там за шорох? А? Мне страшна! Пусік Топа, ты куды? Рмаў, чаго напалохаўся? Усяго. Я ўсяго баюся. Ой, як складана, оказывается, быць бусликом. Ой, не хочу больше. Ай-ай. Зараз, Топочка, я ўсё выправлю. 1, 2, 3, 4, 5. Пачынаюць чараваць. Цуды адбываюцца. Топа ў Яну пераўтвараецца. Яна, гэта ты? Дзе Яна? Няма тут ніякай Яны. Рмаў, Топа, ты стаў Янай. О, ды ну. А што? Ёй ніхто заўвагі не робіць. Наадварот, яна выдатніца ва ўсім. Не-не-не, не хочу я быць дзяўчынкай. Усе гэтыя сукенкі, пацеркі ў прыгажэнні мне не цікавыя. А кім жа ты хочаш быць? Дзядулем, Тимофеем? Не-не-не-не-не-не. Хочу быть самим собой, Мишком Топом. А як же заўвагі? А я буду добре себе поводить и стану выдатником, як Яна, и усе будут меня хвалить. Ой. Добра, Топочка. 1, 2, 3, 4, 5. Пачынаюць чараваць. Цуды адбываецца. Яна ў Топу пераўтвараецца. Рысячка, А, ты тут? тут Погляди, кто я зараз. дзядуля? Я пожартовала, ты Топа. Ой, Топа я! Ура! Топа. Ой, Рысячка! Топа, я Надеечка. А я Рысечка. Ой, Надеечка! Пробач, я не спеціально мед з'їв. Ну, так випадково атрымалася, але я больш не буду. Топочка, гэта ты мне прабач. Дарэмна я на цябе раззлавалася. Ты ж хацеў дапамагчы. І ўвогуле, ты самы лепшы мішка ў свеце. Рмаў. І самы лепшы сябар. Дякуй! Як жа прыемна быць Топом. А зараз будзе яшчэ прыемней. Топа, частуйся, калі ласка. Ой, Надеечка, дякуй. Але Што, Ле? частавацца мы будзем разам. Тут па некалькі лыжачак. На ўсіх хопіць. Вось дзе восы. Быццам ты стаў Топом, але не зусім. Ну, напэўна, пакуль я пераўтвараўся, крыху змяніўся. А што? Перадсвяточныя цуды. Так, зараз я збегаю за лыжкамі, а вы пакуль уключайце мультфільм. Добра. Надеечка, гэта ты з Топы пажартавала? Рмаў. Рысечка, я не жартавала, а наадварот, хацела як лепш. А лепш кожнаму заставацца на сваім месцы. Можна проста трошкі змяніцца у лепшы бок. Новы год падыходзячы для гэтага час. Рысечка, Топа ідзе, мультфільм сябры. А зараз Час бегчы адпачываць, каб заўтра свята адзначаць. Так што чысцім зубкі, мыем тварыкі і адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі па цёплыя коўдрачкі. Глядзець самыя цудоўныя сны. дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў
свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.